Вітаю, сябры! Зараз амаль палова 10-го вечара, і мы ўжо з самага ранку праехалі па маршруту, пачынаючы з Менска, амаль 350 кілометраў. І фінальнай кропкай у нас павінна была быць вось тут лакацыя з валошкавым полем, якая зафорсілася ў соцсетках і вельмі прыгожая. На месца мы прыехалі. Вельмі крутыя краявіды, але да валошкавага поля мы так і не здолеем дайсці, але пра ўсё па парадку. Добрай раніцы, сябры, час самага спакойнага Менску, палова 7-га, нядзельны ранак, і я рушу на паркоўку да буса для таго, каб пачаць сваю дарогу. Пэўна, самая незвычайная тачка на гэтай пляцоўцы. Крыху пазней здыму про яе больш поўны аповед. Ну а зараз будзем запускаць. Рухавічок тут дызельны, таму неяк цяжкаватенька, калі мякка пра гэта казаць. Крышачку патрусіць яго. Ну, пагналі. Нядзельная раніца нават дазваляе вось так упоперак пляцоўкі запаркаваць буса. Сябры сабраліся, і зараз мы выязджаем. Даехалі да першай кропкі, яна зусім непрыкметная з дарогі. Вось я стаю на дарозе. Там, вунь там бусік. А вось тут першая кропка, пра якую я зараз раскажу. Першай кропкай сённяшняга нашага маршрута з'яўляецца капліца пахавання роду Дубоўскіх. Па розных звестках альбо пачатку 19 стагоддзя, альбо канца 19 стагоддзя. Сёння будзе доўгі дзень, шмат такіх кропак, але, на жаль, рэшткі руіны выглядаюць не вельмі прэзентабельна, ўсё тут падзакінутае. І я сёння ўзяў з сабой мотокасу. Я думаю, што мінімальнае, што я магу зрабіць для гісторыі, для помнікаў гісторыі, гэта проста абкасіць у такіх месцах. І наступны, хто прыедзе пасля мяне, я думаю, убачыць больш прыемны малюнак тут. Зараз складаем косу, ну и поедем уже на наступную кропку. Даехалі да наступнай лакацыі. Зараз тут мы паснедаем, зробім гарбаткі буцераў. Ну і таксама, я думаю, што крышачку тут я папрацую. Гэта рэшткі царквы святога Пятра і Паўла у вёсцы Старенкі. Таксама 19 стагоддзя. Вось в такім стане гэта ўсё захавалася. Кованая. Я нават не ведаю, што гэта такое, да на што гэта падобна. Вось такая кованая металічная рычаіна. Таксама у нас зверху ёсць металічная сцяжка. Цікавага што знаходзіцца амаль на нейкай людской тэрыторыі. Побач вось такія гаспадарчыя пабудовы. Хата.
і наколькі тут пахарашэла. Просто 15 хвілінак нейкай нескладанай працы. Хацелі, канешне, тут зладкаваць пікнік, але з-за таго, што побач асабістая уласная тэрыторыя, неяк незручненька, таму зараз едзем на наступную кропку, ну і ўжо там мы пап'ем гарбаткі. Ну а мы акуратненька рушым далей. Вось чым прывабнасць гэтага бусіка, нягледзячы на тое, што тут толькі задні прывад, можна ездзіць просто вось па такіх палях. Нават па пахаце ідзе ў акурат. Через 300 метров поверните направо на Красноармейскую улицу. Поверните направо. Ну і даехалі да наступнай жа кропкі. Гэта рэшткі былога вадзянога млына. Вунь ён млын, а тут растуць кветачкі, высадзілі елачкі. Такі добры падыход, але гэта падыход не да млына. Тут у нас знізу ёсць крынічка. Вось такая цікавая, культурная. Можна зараз набраць вадзічкі і ўзяць яе з сабою. Ну і зараз мы тут спынемся, паснедаем. Канешне, ўжо 12 дня, але гэта будзе наш тут сніданачак. Ну і падыход да самога млына. Вунь забудова. Спераду там штосьці падобнае. Вунь там штосьці падобнае да дамбы. Ляжу акуратненька пад ногі, каб нікуды не ляснуць. Такая будыніна. Зараз падыдзем до рачулкі. Ну і там нейкі пешаходны мосток. Ну, пакуль там рыхтуецца стол, да закіпае чайнік, я гуляю тут між руінаў і думаю нейкую думку. Існуюць людзі, якія вельмі любяць старыя аўто, кшталту там, дзе ўсё механічнае і ўсё зразумелае. І быццам бы, я не тое, што далучыўся да тых людзей, але я разумею нейкі кірунак, чаму адтуль узнікаюць нейкія пачуцці, калі ты сядаеш у, я б сказаў бы, стары аўто, дзе ўсё зроблена механічна, з нейкай, ну, так скажем, прымітыўнай электронікай, бо ты разумееш увесь гэты механізм і ты разумееш усё, што там адбываецца. Калі ты сядзеш в сучаснае аўто, якім бы ты спецыялістам не быў шырокага профіля, все одно там вельмі шмат нейкіх рэчаінаў, якія пакідаюць пытанні. Так вось, млын.
уявіце сабе, што гэта нейкі шынамантаж, якое 19 стагоддзя. Гэта тэхнічная забудова, я бы назваў бы яе не проста прамысловая, а бізнес-забудова, бо гэта забудова нейкага чалавека, у якога было, па-першае, магчымасць пабудаваць гэты млын, другое, у яго былі плошчы тэрыторыі, на якіх рос хлеб і зерня, якое ён малоў тут. Дык вось, млын гэта тая рэч, якая пераўтварае сілу рэчкі у нейкі крутоўны момант, у сілу, якая круціць валы, а потым робіць нейкую працу. Ну і пакуль я гуляў, тут ужо закіпае чайнік. Там рэжуцца буцікі, крышачку адпачнем, ну і парежем ужо далей. Вот если ты обычный Гринфилд купила, черный, да, он бы... Сигарки выкинули. Пачылі, перакусілі, спакаваліся, ну і рухаем далей. Находимся посярод поля з неверагоднымі краявідамі. Глядзіце, што тут робіцца. Вось такая прыгажосць, нягледзячы на гэты сенажны бурт. І глядзіце, што зрабілі мясцовыя жыхары. Тут стаіць лаўка і высаджаныя 3 маладыя бярозкі. Ну просто мілата. Ну і вось мы ўжо на новай лакацыі. За маёй спіною рэшткі, наколькі я разумею, гаспадарчай пабудовы рода Абрынскіх. Самой сядзібнага дома не захавалася, ёсць толькі вось такія пабудовы. Да, яно неогатычна, зусім незвычайна, не падобнае да іншых нейкіх гаспадарчых пабудоваў. Менавіта тых, якіх я бачыў, адзінае, што побач з ім вось нейкія больш новыя пабудовы. Конечно, кідаецца ў вока адразу. Гэта колер цэглы. Ці яна зафарбованая? Не, гэта белая цэгла. Зараз падыду бліжэй, я разгляжу. Што гэта яна? Мне падказваюць, што гэта проста канюшня. Уявіце сабе, якія канюшні будавалі. Вось такая незвычайная цэгла, але яна больш такая, больш сучасная. Я б сказаў бы так. Зусім недавно там нейкія сцягі віселі. Флагшток, так бы мовіць. І лічбы. 1912 год. Я не ведаю, ці бачна камеру, зараз спрабую. Такс. 1912 год. Незвычайна, што выкарыстоўвалася белая цэгла і яшчэ будавалі вельмі прыгожа. І так, ну і мы разабраліся, што гэта канюшня, а вон там недзе знаходзяцца астатнія пабудовы, капліца, амбар, пэўна яшчэ штосьці. Паедзем ды пойдзем шукаць. Аккуратненько блукаем по этой дороге. И уже с левого боку у нас адлюстроўваецца, не ведаю, передае камера ці не. Это той самый трохпавярховы амбар. Конечно, парк, я так разумею, тут
паркавая тэрыторыя зарос так, што гляньце, які тень. Там нейкі перапад вышыні, і быццам вы гэта працуе як нейкая маскіроўка. Нават я стаю зараз. Гэта альбо рэшткі плота, альбо гэта штучна адбудаваная вось такая маставая. Там таксама вышыня, а не, капец, гэта штосьці пабудаванае. Зараз я спушчуся ўніз. Вось яны, рэшткі амбара. Вельмі цікава пабудаваны. Цікава ў чым, што на кожнай, амаль ва ўсёй Беларусі сустракаюцца будынкі, дзе ідзе цэгла разам з камнем. А тут цэглы значна больш, чым камня. Камня мала, толькі вон зверху, там дзе не хапала, і значна больш. Адразу не буду паказваць, што за моей спіною. Там штосьці вельмі цікавае. Асцярожна. Зусім недавно тут абсыпалася, альбо гэта верхнія часткі, столь. Тут таксама былі перагародкі унутры. Ну і тое, што я разглядзеў, што гэта настолькі замарачваліся і зрабілі штучны насып вон туды наверх, бо гэта ў нас наўрад ці гэта ліўневая якаясьці тэма, хутчэй усяго. Тут было ніжэй, гэта засыпалі, і гэта быў ход. До 100% гэта ход. Гэта сутарэнні. Уявіце сабе, гэта сутарэнні. Так, я падсвечваю. Яно нічого не бачна. Зараз я паспрабую мабілкай падзняць. І вось ён амбар. Зараз я ўжо ўключу мабілку. І вось ён праход. Это праход чысці гнездо. Тут у нас вось такая арачная столь. І мы трапляем у сутарэнне. І тут у нас таксама арачная столь, па якой зверху ездзілі, ну, конечно, тэхнікі цяжкой у той час не было. Вакенца з пашырэннем. Там вон далей тэрыторыя. Ладно, пойдем далей шукаць. Так, ну і выходжу я. Вось я выйшаў. Вунь тую вакенца. Конечно, тут уже повышение ўзроўня. Вунь наколькі вышэй ад маіх ног. Так, ну, адназначна там праходзілі людзі. Цікавае, што, глядзіце, сутарэнні працягваюцца тут. І вось гэта вся сценка. Яна штучная. А зверху хадзілі пешшу, каталі на канях. Так, ну я зараз паспрабую патрапіць кудынсьці яшчэ, дзе вось ёсць вакенца. І яшчэ можна адразу ўбачыць, наколькі тут прысыпана, бо ўзровень гэтай аркі, ну, прыкладна мне па шыю, я 1,73 м, тому тут таксама падсыпана, падмыта. Ну, пойдзем далей. Працягваем тут гуляць, і такога ўзроўня сутарэнняў, такога памера маштаба ў Беларусі я яшчэ не сустракаў. Мы будзем зараз все разглядаць, глядзець далей, глядзіце, што там робіцца за маей спінай. Я так разумею, што упередзе мяне вось тут это больш нейкая свежая будыніна, а вон там, зараз пакажу. А вось тут камяні, далей цэгла чырвоная, памер цэглы складана мне вызначыць. Я падымаюся па лесвіцы наверх. Тут уже яна вельмі моцна выветраная. Глядзіце, наколькі. Думаю, што тут паверхі са 2.
Наколькі я розумію, я іду по даху сутарэнняў. Так, тут нейкая фотосесія адбываецца. А вось тут просто космос. Аккуратненько. Просто космос. Зараз поднимусь наверх. Так, что сверху? Сверху быццам бы сучасная, хутчэй всяго ці не. Гэта ўжо сцяжка бетонная. Однозначно, наколькі бяспечна я хожу, не зразумела. Тут у нас было агароджа. Вось тут, вось тут. Я не разумею, што тут робіцца. Я стаю на даху. Вось тут дрэва гадоў са 100. Сабе маштаб гэтага дрэва на фоне мяне. Яму адназначна больш за 100 гадоў. Як тут што было забудавана, пабудавана, мне зусім не зразумела. Зараз нейкімі сцежкамі пойду глыбей, паспрабую спусціцца вон туды, разглядзець, што робіцца там знізу. Глядзіце, якія карэнні гэтага дрэва, якія адыходзяць толькі ў адзін бок. Там яно ўжо пустацелае. Такое дупло. Ну і з гэтага боку просто у нас бутовая стенка. Так, ну і будыніна выглядае. Вось. Так. Тут у нас мацаванне у відзе контрфорсаў. І калі зараз спыніцца, будынак мае некую сіметрыю. Калі паглядзець злева направа, аднолькавыя памеры. Конечно, гэта капец містычная забудова. Давайте все наново. Я стою на дарозе. Вон там больш сучасная нейкая будыніна, якая быццам бы аднапавярховая. Вось тут дзверы, якія зараз на дадзеным... А вось іная петля. Кованая петля, верхняя дзвярэй. І у нас тут патрэбна, каб быў яшчэ добры метр вниз. Давайте глянем. Конечно, страшновато. Толщина стенки. Двери отчиняются вовнутрь. Толщина стенки. Я думаю, что сантиметров... Коли не стенки навод. Тут у нас 4 балки лежить. 4 балки. Я думаю, амаль з метр тут отрымается. Нехай 80 сантиметров. Итак. Вялізныя камяні. Ось такі высачэнны столь. Маленькія дзверы. Трэба паглядзець, што за... А не, гляньце. Гэта ўсё кованае. Гэта ўсё рабілі ў кузні. Гэта не сучасная арматура. Цікава, што яно выкарыстоўвалася потым значна пазней, бо вось для шкла зробленая рама больш такая сучасная, тут падштукатурылі чымсьці. Ну і вяртаемся, адварочваем у адваротны бок. Зноў вось такая бутавая стенка з пераходам уверх у неверагодную столь арачную. Там зноў стенка. Такое я бачыў упершыню. Цікавага. Глядзіце навокал, які хмызняк. Вось там тыя сутарэнні, пра якія я толькі што расказваў. А там за мной далей жылая хата. Там жывуць людзі, вельмі цікава. Я вылез, думаў, зараз абыйду з тога бока, зайду, гляну, што там далей робіцца. Там на мяне напал собака злой. Ну, але я адбіўся. Моей спиной сутарэнні, вон там тая хата. У нас ёсць яшчэ одна дарога, у якую зараз я пойду, пагляжу, можа там што ёсць цікавага. О, вельмі містычныя
тут у нас соткі. Цягваю блукаць у гэтых хмызах. Зразумела, што тут нічога не пачышчана, ўсё зарасло. Глядзіце, якога памеру тут дрэва. Гэта капец. Я думаю, што яно у дыаметры 2 метры. Яно ўжо абвалілася. Яно неверагодна вялізнае, менавіта вось гэты ствол. Тут таксама. А што гэта жоўтая такая? Гэта грыбы? Ці гэта запенілі людзі? Не, это выраслі грыбы. Цікава, я не ведаю, што это такое. Чага. І рэшткі гэтага дрэва, не ведаю колькі гадоў, я думаю, за 200 адназначна. Так. І вось тут ляжыць гэтае дрэва. Ну, слухайте, я зараз стою метр вышынёй, там метры 1,5, можа 2. Вельмі старое, ну, старое дрэва. Успеў далёка дайсці, вунь тое дрэва. Тут гэта альбо ручай, рэчка, альбо штосьці штучнае. І вось наступны гігант. Это больш, чым 2 метры. 2,5 метры. Можа больш нават. Гэтае месца мяне здзіўляе ўсё больш і больш. Но праз гэта яўна не пройдзеш. Вось гэта вялізнае дрэва. Дыяметр гэтага дрэва метры, ну 1,5, значна больш, чым метр. Глядзіце, што тут зноў. Гэта проста неверагодная калодзіна. Я не ведаю нават, што тут паставіць у параўнанне для таго, каб вы зразумелі, наколькі гэта вялізнае і старое дрэва. Блукаў вярнуўся зноў вось да гэтага вялізнага амбара і да того месца, адкуль я пачынаў. І вось самае цікавае, самае пэўна містычная гісторыя, што ў нас вунь сценка, там адназначна бачныя акенцы, а ўвахода туды няма. Хутчэй усяго, альбо ён засыпаны, ён павінен быць дзесьці вось тут, і у нас таксама тут перапад, вялізны перапад вышыні, бо у нас амбар вось тут пачынаецца з другого паверха, там пачынаецца з першага паверха. Частка акенец амбара таксама закладзеная ды прысыпаная. Ой, тут таксама вось помнік радыяцыі, я б яго назваў бы так, бо дрэва так моцна хацела жыць, што яно вось так абляпіла стенку і выйшла туды. Выглядае зусім нереальна. Так, ну і вось па логіцы па нейкай. Адсюль, з гэтага боку, таксама, ну тут нічого нема, тут адна глеба. Цікава, адкуль туды там уваходы, як туды увайсці. Уперад глядзеў пад ногі, ну і тут ужо адназначна тэорыя пра інапланецян і ўсё астатняе. Вось з гэтага боку працаваў трактар, штосьці копана, прысыпана. Всё адно там 100% ёсць памяшканні, якія засыпаныя. Куды? Дакладней не куды, а дзе ўваход? Добрае і добрае пытанне. Адназначна я сюды прыеду яшчэ. Я думаю, што не адзін раз, але месца мяне уражвае проста неверагодна. Думаю, што дадам. Глядзіце, мы знаходзімся вось тут. З гэтага боку амбар. З гэтага боку засыпаныя сутарэнні. Тут у нас розніца па вышыні метраў 6. Так, калі глядзець уніз. І вось уся гэта дарога, куды я пайду да буса ў той бок, гэта ўсё штучна зроблена, штучна насыпана. І зараз я стаю на памяшканні, ну, у якое я зайшоў адразу. Незразумела, незвычайна, ну і вельмі
таямніча. Так, ну а я рухаюся до буса, ну і ми вже рушимо далі. Ну і я вийшов уже до буса. Ось отсюль ми починали. Там, я так розумію, мене вже чекають, або я не ведаю, куди всі зайшли. Бо я пішов гуляти самостійно, а вон, помахаємо їм рукою. Вон, вийшли моя жоночка та чабри. Ну а ми порушимо далі по маршруту. Місто вельми цікаве, вельми таємниче. Потрібно сюди вернутися однозначно. Ну що ж, запускаємо руховик. Забираємо дівчат і рухаємося далі. Поверните направо. Ой! І доїхали ми до руїн Троїцької церкви у Березовці. Вон у нас ззаду знаходиться на таким узвище, яке бачно одразу. Пройдемося, глядим, що тут робиться. Вельми масштабна побудова з цікавостей. То, що у нас тут шліфований камінь, кам'яні блоки. Датуються вона так само 19 століттям. І ось з таких блоків, ну не глядячи на цеглу, ось з таких блоків вона складена. Так само арочки. Все догледжене, акуратненьке. І так само цікаве, що у нас значно більше камня зверху. Знизу більше цегли. Не розумію фізично, чому так робили. Як по мені, то цеглу наверх легче затягнути. З гэтага боку у нас ось такі цегляні кришики. Кришечку ляпніни засталося. І адсюль вельми добре, зрозуміле. Так само метрів то 5. Перепад. О, і вона стоїть на відовочному узвищі. Десять хвилиночок біля церкви. Ну і зараз будемо грузитися, вже рухатися далі. Бо впереді у нас ще хапає кропок. Впереді у нас ще м'ясо, мангал, ну і так далі. Зараз гуляємо гульню «Отгадай місце за 2 секунди». Та-дам! Я думаю, що кожен ведає. Що це таке? Хто відгадав, пишіть коментарі. Де ми? Це Щорси. Господарча побудови Хребтовичей. Так би мовити, мураваночка. Так звана мураванка. Все, ось гэта свинарня, конюшня. Что яшчэ далей? Гэта просто сучасная аграгаспадарчая ферма, так бы сказать. Я першы раз, калі тут быў, я хадзіў і не разумеў,
якога ўзроўня была развіта сельская гаспадарка ў той час. Вялізная тэрыторыя, я думаю, што тут тэрыторыя гектар-то... Колькі тут гектар будзе? Гектар 30, 40, 50. Можа быць так. Вялізная тэрыторыя, вон там, далёка. Яшчэ шмат розных пабудоў. І калі ты едзеш вон там па дарозе, все гэта кідаецца. Я першы раз, калі сюды прыехаў, я проста быў у нейкім, як сказаць, я быў у шоку. Ну яшчэ раз. До самой пабудовы я не пайду. Я там быў ужо шмат разоў. Але гэта да гэтага часу уражвае, наколькі пабудаваныя з цэглы, прытым з башнямі. Гэта проста ферма. Ведзіце сабе, якая мае цалкам сіметрыю, якая мае архітэктурныя нейкія узоры, прыгажосць. Жылі людзі з густам. Я б на такім бы пакатаўся бы, каб мяне пусцілі. Пакуль яшчэ мы не паехалі на іншую кропку, все ж такі дадам. Адзінае, што мне незразумелае тут, і я такое вельмі часта сустракаю на нейкіх іншых будынках у Беларусі, гэта цэгла. Так, я думаю, што бачна. Все будынкі ў нас пабудаваны з чырвонай цэглай, але адсоткаў 20 з яе перапаленая, выпаленая, альбо так. Так вось, пытанне для людзей, якія разумеюць паходжанне вось гэтай чорнай цэглы. Гэта брак быў, адбракоўка, гэта яе перапальвалі, альбо што гэта такое? Чаму некаторыя будынкі ў нас проста чырвоныя, некаторыя будынкі вось такой мазаікі, дзе ёсць чырвоная цэгла, чорная, быццам бы падсмаленая, ну і так далей. Ну і такое часта сустракаецца. Ну і чарговая наша кропка, гэта Любчанскі замак 16 стагоддзя. Даўно тут не быў? Пойдёмте разглядаць. Замак стаіць на выразным замчышчы. Я думаю, што бачна. Амываем мы вадзічкай раней. Бачныя абарончыя рвы. Бачна паніжэнне грунта. Ну, але зараз там суха. Як казаў, замак 16 стагоддзя. Вядзецца рэканструкцыя, альбо яна тут ішла за 7 гадоў назад я быў. Не разумею, што тут змянілася, а што не, і мне заўжды было цікава, як впісывалі сюды такія пабудовы кшталту вось гэтага будынка, які, як мне здаецца, адназначна больш позні, чым сам замак, і якую функцыю яны тут выконвалі, бо калі палова будынка выходзіць у нас за абарончай сцяны, то гэты будынак, ну, адназначна ўжо не абаронены. Я знаходжуся вось тут, магу кінуць туды снежкай альбо агрызкам. Ну і там
бусел. Паніжэнне то яно паніжэнне. Ой, там, глядзіце, як ужо жывапісна. Зверху будзе лепш бачна узровень вады, які значна ніжэй, чым наш абарончы роў, але ўсё адно вельмі такое жывапіснае месца. Ну і знаходзімся на тэрыторыі самога замка. За той час, прыкладна 7 гадоў, што мяне тут не было, мала што змянілася, ўсё прыкладна ж у такім стане, але ўсё адно дзякую, што ўсё падтрымліваецца. Там у нас з тога боку штосьці на агароджу падобнае. Тут таксама ляжаць нейкія бярвенні, штосьці будуць з тога ляпіць. Ну і галоўная сядзібная будыніна з літарамі СШ, сярэдняя школа. Самая жывапісная частка, гэта у нас рэчка Нёман з тога боку. Там ужо адноўленая вежа. За маёй спіной, я так разумею, гэта будучая агароджа. Тут ужо адлілі фундамент, вось так яно выглядае, а з того боку толькі вежа дабудоўваецца. І, як мне здае, добрую карціну давала вось гэта будыніна. І калі гэта прыкрыць агароджай, зрабіць быццам бы закрыты замак, будзе крышачку не так, але на густ. Пытанне густа, пытанне адкрытае. Так подстаміліся, приехали вось на такое место на Нёмане. Подъехали близко, але есть пытанне. Я так разумею, это нечый уласны, альбо нават камерцыйны проект. Вось такі плот, стол. На яго мы наўрад ці полезем, мы просто зробім тут свой пікнік. Начинаем раскладывать свое место адпачынку у высокой траве, але плюс у тым, то, что тут есть тень. Зараз будем раскладывать, расставлять мангал, ну и жарить мяско. Калі глядзіць Ярослав, дзякуй Ярослав за мангал. Будем зараз упершыню яго тэсціць. З двойкі металла, кампактны, просто пушечны. Хочу звярнуць увагу, хто мыў шампуры. Пакажыце, Оля. Ну, да. Паглядзі, што Лёша робіць з шампуром, які ты адмыла. Што ж, раптоўна надышло 7 вечара, і мы рушым, пэўна, ўжо на кропачку. Нёман, бывай.
там знаходзіцца волошкавае поле, якое вельмі так зафорсілася у соцсетках, і менавіта туды мы і трымалі кірунак. Зараз мы туды пад'ехаць не зможам, ну і я бы мовіў бы так, волошкаў там не так-то і шмат. Я так разумею, у фотографа быў вельмі добры аб'ектыў, але ўсё адно наша фінальная лакацыя, глядзіце, якая неверагодная. Дзякую всім за прагляд, усяго вам добрага, ну і да новых сустрэч.